У Кирилла Ваўранюка зараз гарячая пора. Усе падваконнікі ў расадзе. Тут і перцы, і вінаград, і таматы. Юнак пільна сочыць за адпаведным тэмпературным рэжымам, падкормкай. У чарадзейны свет раслін Кирилл гаворыць, закахаўся ў дзяцінстве. Чаму? Як і з гісторыі пра сапраўднае пачуццё, адказу на гэтае пытанне не ведае. Першыя кветкі хатнія, фіялкі, герані і фікусы. Я помню, был такой период, когда я впервые попробовал размножить фиалку. Это было что-то с чем-то. Я аккуратненько оторвал листик, собрал в горшочек со всех горшков немножечко земли и попытался укоренить. Как только я поставил листик в горшочек, я через час уже прибежал и думал, появились ли корни. Юнак адзначае, хатніх раслін няшмат, усе раздае знакомым родным, тому што летам уся ўвага хлопца прыцягнута да раслін садовых, а іх у хлопца столькі, што нават складана падлічыць. Здесь находится, так сказать, мини-питомничек, растения, которые в дальнейшем, в этом сезоне весной я буду делиться с людьми. Здесь у меня порядка 70 сортов разных растений. Здесь у меня и форзиция около 4 сортов, и лилейники, и самые разнообразные растения. У яго калекцыі дзесяткі гатункаў лілейнікаў, клематісаў, спірэю, будлей і іншых раслін. Свае веды па садоўніцтве пашырае пры дапамозе інтэрнэту. Кирилл чытае шмат літаратуры аб кветкаводстве, перапісваецца са спецыялістамі з іншых краін. Сваімі поспехамі дзеліцца праз уласны канал на папулярным відэахостынгу. Я хочу похвастаться цветением княжика Purple Dream. Как мы видим, Purple Dream – это махровый княжик розового цвета. Спрабуе свае сілы ў селекцыі. У мінулым годзе вырашыў вывесці свой гатунак лілейніка. Вось так и з'явілася асабістая кветка Кирилла. Очень, можно сказать, мне повезло, поскольку селекционеры, они выращивают тысячи сеянцев, и из 1000 всего лишь один вырастает именно вот тем, которым они запланировали. А у меня всего лишь было 20 сеянцев именно вот этой пары люциан, сортовой пары люциан на Emery Beauty. Пытанне, куды поступаць пасля школы, у хлопца няма. Ведае, будзе аграномам і не баіцца дзяліцца сваёй марай. Кирилл мае намер стварыць самы буйны ў Европе батанічны сад, у якім паселі шмат прыгожых кветак і раслін, для таго, каб нагадаць людзям, што прыгажосць ствараецца сваімі рукамі. Евгения Мороз, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».